Вітаю спадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Ярослав Стешик. І вось галоўныя тэмы дня. Чарка і скварка. Ці сталі беларусы жыць лепш? Все в конечном итоге зависит от продуктовой корзины каждой конкретно взятой семьи. Магілёўшчына, стройся! Каб моладзь вярнулася ў рэгіён, там трэба, каб узнікалі нейкія новыя, цікавыя працоўныя месцы. Працоўныя месцы там не ўзнікаюць. Лукашенко загадаў рэгіёнам жыць годна і ганарыцца. Сібірская язва ля століну. Ёсць ці няма? Бо робили прививки, мы робили коню прививку, всем робили. Вот сказали, что будут все равно или из милиции ходить, или як, но будут заставлять робить. Вып'ем па чарачцы, з'ядзім па шкварачцы. Такую нехітрую народную прымаўку дзяржаўнае тэлебачанне ўзяла на ўзбраенне ў 90-е, каб паказаць беларусам, што яны жывуць заможна і хапае на галоўнае – выпіць і закусіць. Так, чарка і шкварка сталі сімвалам зніжаных патрэбаў ад жыцця, а потым і эканамічным індэксам. Цяпер ён дасягнуў рэкорду за апошнія 3 гады. Наколькі лепш насамрэч сталі жыць беларусы, даведвалася Юлія Лабанова. Цяпер беларусы могуць дазволіць сабе больш, прынамсі чарак і скварак. Пра гэта цвердзяць вынікі даследавання экспертаў цэнтру біпарт і праекту кошту раду пад назваю «Індекс чаркі-скваркі», што вызначае пакупніцкую здольнасць сярэдняга заробку пераліку на 100 грамаў гарэлкі і 100 грамаў свініны. Гэтак па выніку другога кварталу сёлета індекс дасягнуў гістарычнага максімуму – 415 порцыяў. Да, действительно, если пересчитывать непосредственно на водку и свинину, то покупательная способность зарплат белорусов выросла. Однако все в конечном итоге зависит от продуктовой корзины каждой конкретно взятой семьи. То есть все мы покупаем разные товары, пользуемся разными услугами, и цены на них меняются по-разному. Кошты на гарэлку і свініну ў Беларусі растуць павольней, чымся на іншыя прадукты, а таму праектаваць індекс на ўсіх беларусаў не варта, адзначае аналітык Жанна Кулакова. Да ўліку варта ўзяць і тое, што кошты на такія падставовыя харчы, як бульба, малако, рыба і хлеб, павялічыліся. Дык ці заўважылі паляпшэнне дабрабыту беларусы? Не ем свинину, не пью горелку, поэтому не отчуваю. Можно кое-что лишнее купить. С продуктов, с вещей. Нет, я не почувствовала. Почему? Ну, потому что очень тяжело. Даже вот сейчас детей собирали в школу. Не могу даже купить все то, что нужно детям. Нет. Почему? Ну, потому что цены растут, а зарплата меньше становится. Паводле падлікаў Белстату, рэальныя прыбыткі беларусаў павялічыліся больш, чымся на 7% з пачатку года. Аднак, чаго чакаць надалей пры ўліку павелічэння інфляцыі? У ліпені яе паказнік склаў 6%, што перавышае запланаваны Нацбанкам паказнік на конец года. Цены расти будут, у нас инфляция не нулевая, не отрицательная. Однако тут можно согласиться с Национальным банком, что до конца года рост цен будет замедляться. Нацбанк планирует, что к концу года инфляция в годовом выражении окажется в рамках 5%. Ну, действительность может быть незначительно хуже. Між тым, нават пры запавольванні інфляцыі рэчаіснасць не ўсіх беларусаў застаецца аднолькава пазітыўная. Як адзначаюць аўтары даследавання, калі палічыць той жа індекс чаркі-скваркі не паводле сярэдняга, а медыяннага заробку, узроўню ніжэй і вышэй за які зарабляе палова насельніцтва. За вылікам падаткаў у сярэднестатыстычнага беларуса застанецца толькі 267 чарак і скварак. Юлія Лабанова, Белсат. Лукашенко зноўку будзе ціснуць на чыноўнікаў. На гэты раз, каб вочы павылазілі. Такім чынам кіраўнік дзяржавы падчас наведвання Касцюковічаў паабяцаў вывесці Магілёўшчыну са стагнацыі. Чамусьці не дапамаглі ільготы, выданыя рэгіёну 4 гады таму. Александр Попко працягне тэму. Не сядзець на дзяржаўных датацыях, а прыносіць аддачу. Гэтага Александр Лукашенко патрабуе ад усходніх раёнаў Магілёўшчыны. Развіццё рэгіёну ён ацаніў на выязной нарадзе. Народ тут павінен жыць годна і ганарыцца тым, што жыве ў Слаўгарадзе, Касцюковічах або ў Хоцімску. Сутнасць гэтага моманту заключаецца ў тым, што жым будзе такі, што ў некаторых вочы на лоб палезуць.
Ціснуць ёсць за што. За 4 гады ў эканоміку 7 усходніх раёнаў Магілёўшчыны ўрад інвеставаў 350 мільёнаў долараў. Сваім указам Александр Лукашенко даў рэгіёну падатковыя льготы. Аднак усплёску эканамічнай актыўнасці, як прызнаўся сам Лукашенко, не адбылося. Усход Беларусі самы бедны з усяе беларускай правінцыі. У нас все в Мінску, все едуць вучыцца ў Мінск. Адпаведна, ў рэгіёнах няма моладзі. Каб моладзь вярнулася ў рэгіёны, там трэба, каб узнікалі нейкія новыя, цікавыя працоўныя месцы. Працоўныя месцы там не ўзнікаюць, бо там малы рынок, бо адтуль з'ехала моладзь, і яны не ўзнікаюць там, бо там немагчыма знайсці якасныя кадры, бо адтуль з'ехала моладзь. На гэтае заганнае кола і скардзіліся апытаныя намі жыхары Магілёўшчыны. 2 тыдні ў рэгіёне працавала каманда праграмы «Белсат едзе». Было бы прекрасно, если бы у нас было намного больше рабочих мест здесь, потому что уже давно не секрет, что у нас с этим огромная проблема. Отучимся на строителей. Вот, а куда здесь идти? У нас одна только организация строительная, то туда приходишь, у них нет мест. Предприемства открывать треба. Что-нибудь, чтобы работа была. Открываць не атрымліваецца. Нават у багацейшых раёнах Магілёўшчыны ніводнае прадпрыемства за 10 гадоў не выпусціла новый для сусветных рынкаў прадукцыі, канстатаваў камітэт дзяржкантролю. Праекты па выпуску новых шынаў, вырошчванні фарэлі ды соі поспеху не дасягнулі. У Крычаве, які ў ліку найбяднейшых, адзіны прамысловы гігант, цэментавы завод, ужо 6 гадоў пасля мадэрнізацыі працуе са стратамі. Нават на міліграм няма нейкай надзеі, што заўтра будзе лепш. Нават людзі, якія працуюць ва ўладных структурах, таксама аб гэтым кажуць. Жорстка караць кіраўнікоў гэтых структураў на Магілёўшчыне Лукашенко сёлета гразіў ужо двойчы. Всех под нож. Всех до единого. Праблему развяжуць не паказальныя кары чыноўнікаў, а дэцэнтралізацыя, кажа аналітык Антон Раднянкоў. IT же краіна, ёсць розныя тэхналогіі. То бок спакойна кіраўніцтва міліцыі можа знаходзіцца ў адным горадзе, Нацыянальны банк можа знаходзіцца ў іншым горадзе. Все гэта буйныя структуры могуць быць разнесены па ўсёй краіне. І тады ў гэтых розных гарадах будзе ўжо канстатавацца нейкая кампетэнцыя. Канстытуцыйны суд можа знаходзіцца не побач з палацам незалежнасці, а, напрыклад, у Магілёве. Кіраўнік Магілёўскай вобласці, ён жа экс-міністр сельскай гаспадаркі Беларусі, мае іншае развязанне эканамічных праблемаў. Леонид Заяц папрасіў працягнуць льготы для ўсходніх раёнаў да 2025 года. Александр Попко, Белсат. Лідія Ярмошына прапанавала абмежаваць журналістам месца здымкі на выбарчых участках. Так, нязменная старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі рыхтуецца да парламенцкіх выбараў 17 лістапада. За прыклад, Ярмошына бярэ дзеянні уладаў России. В Российской Федерации на каждом участке уже определяются, опять-таки, председателям места для ведения съемки. И выйти за границы этого места нельзя. То есть только с этого места можно снимать. Если вы будете как наблюдатель, то вы вести фото- и видеосъемку можете только с согласия всех членов комиссии. Таксама Лідія Ярмошына пракаментавала скаргі беларускага хельсінскага камітэту на датэрміновы роспуск парламенту. Справа ў тым, што тэрмін паўнамоцтваў дэпутатаў палаты прадстаўнікоў 4 гады, а паміж сёлетнімі і папярэднімі выбарамі пройдзе ўсяго 3 гады і 2 месяцы. Лідія Ярмошына паабяцала найбліжэйшым часам даць адказы на гэтыя скаргі, але пры гэтым, цытата, «судзілішча на паседжанні ЦВК з гэтай нагоды не будзе, мы не каментуем загадаў прэзідэнта». Бацька загінулага лейтенанта ДАІ Яўгена Патаповіча не згодны з афіцыйнай версіяй следчага камітэту аб суіцыдзе сына. Владимир Потапович заявил про шэраг нестыковак у высновах следства. Во-первых, он был в наручниках. То есть это смысла нету заковывать себя в наручники и потом стреляться, как говорится. Есть более простые способы, то есть зачем одевать наручники, просто без наручников можно было застрелиться. Видны следы борьбы, то есть повреждения на снимке, видно, что повреждены руки. Кроме того, на снимке видно, что повреждена нижняя часть живота, паховая область,
и порез трусов. У следчым камітэце і пракуратуры бацьку загінулага лейтенанта адмовілі ў эксгумацыі цела сына. Таму па дазвол ён звярнуўся ў прэзідэнцкую камісію. Таксама ён плануе скіраваць ліст у следчы камітэт з просьбаю даць яму магчымасць азнаёміцца з матэрыяламі следства. Цела лейтенанта ДАІ Яўгена Патаповіча знайшлі 16 траўня ў лесе ў Магілёўскім раёне. Міліцыянт быў у кайданках і без портак. Ужо праз некалькі дзён у следчым камітэце абвесцілі, што асноўная версія – гэта суіцыд. Пару дзён таму з'явілася паведамленне пра выпадак сібірскай язвы ў жывёлаў. Упершыню за 20 гадоў у Беларусі. Гэтая хвароба смяротна небяспечная для людзей. Але ці варта біць трывогу? Ці была тая язва насамрэч? Нашыя карэспандэнты выехалі на Столеншчыну. Чыноўнікі кажуць пра сібірскую язву, а мясцовыя жыхары рэагуюць эмацыйна. Это сибирская язва, что они там уже из Минска поприезжали, там все это брехня. Пра тое, што ў вёсцы Хотамель на Столеншчыне выявілі небяспечную інфекцыю, паведаміла Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання. Паводле афіцыйнай інфармацыі, ад сібірскай язвы здох адзін конь з прыватнай гаспадаркі, і яго ўжо спалілі. У вяскоўцаў жа іншыя звесткі. Мой коней 5, мой больше. Количество 6 штук, не меньше. Сказали 13 коней, а вроде бы зараз уже 16 коней сдохло. Хотамель мае пад 1000 жыхароў, столькі ж у суседняй вёсцы Рубель. Людзі жывуць тут пераважна з уласнай гаспадаркі, гадуюць свіней, вырошчваюць гародніну, таму коні тут амаль на кожным падворку. Мы живем на тих поросятах, живем, коні держимо, щоб не наймати. Я коні нас заберуть, то що, де ми грошей візьмемо? Роботи нема, нічого нема, а чим заплатити? Ну, чим ми заплатимо? Так і коні держимо, щоб спахати, по гектару держимо, побольше поля держимо. Нас коні і держать. І ў Хотамлі, і ў Рублі ўлады цяпер праводзяць прафілактычныя мерапрыемствы супраць сібірскай язвы. Хто учасники держать коней, нормальний конь, да, каже, і прививку не хоче давати ніхто. Робили прививки, і моєму робили коню прививку, всім робили прививки. Бо сказали, що будуть все одно або з міліцією ходити, або як, ну, будуть заставляти робити. З міліцыяй, паводле вяскоўцаў, праходзіў і сход у вёсцы з нагоды інфекцыі, а вось мясцовых уладаў на ім не было. Вчера вот собрание было, и на собрании было 5 или 6 человек милиции. Присутствовали эти главные. Но ты поприезжали сдалека, там, а этих наших не было, не приходили. А что было на собрании, что вам сказали? Кто проводил собрание? З райкома. Расскажите. З райкома. На пытанне, ад чаго падохлі коні ці адкуль узялася ў асобнай вёсцы сібірская язва, чыноўнікі адказаць людзям не змаглі. Ніхто нам нічого не каже. Откуда она взялась? Она, получается, так с неба упала. Потому что нигде нема, только в Хотамлі. И только в том месте. Вяскоўцы маюць наконт паходжання хваробы ўласнае аднагалоснае меркаванне. Это не сибирская язва, а отравили кукурузу, зробили сибирскую язву. І одна корова не здохла. Тому що корова там не ходила по тих попасах, де вони покроплено було. Наші коні ходять тут на болоті, один не здох. І видумали эту сибірську язву, і все. Так а чому ви видумали тоді? Я не знаю, хто хоче, кого хоче прикрити, я нічого не знаю. Адмысловец у ветэрынарыі Іван Патапенко лічыць, што схаваць атручэнне пад выглядам сібірскай язвы не атрымалася б, занадта розныя сімптомы. Інфекцыя развіваецца вельмі хутка, на скуры з'яўляюцца пухіры, карбункулы, атручэнне ж праяўляецца інакш. Животное травится, у животного может быть понос, животное теряет аппетит, животное может себя совсем нехорошо чувствовать. При сильном отравлении может сразу сдохнуть. Но сибирская язва практически нереально на это перепутать. Ці стане захворвання жывёлы ў Хотамелі морам кшталту афрыканскай чумы свіней залежыць не толькі ад прафілактычных мерапрыемстваў, але і ад таго, наколькі мясцовыя жыхары адказна паставяцца да праблемы. А гэта ўжо пытанне даверу насельніцтва да ўладаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговы скандал з сацыяльнай сеткай Facebook. На гэты раз звязаны з праслухоўваннем галасавых паведамленняў карыстальнікаў. Кіраўніцтва кампаніі кажа, што больш падобным не займаецца. Ды і ўвогуле карыстальнікі самі пагадзіліся на збор персанальнай інфармацыі. Што ведаюць пра нас сацыяльныя сеткі і ці варта з гэтай нагоды хвалявацца, разбіраўся Дзяніс Ганчаренко. Некалькі сотняў людзей, спецыяльна нанятых для таго, каб праслухоўваць і расшыфроўваць галасавыя паведамленні. Такую дзіўную агентурную сетку Фейсбуку выкрылі ў Злучаных Штатах.
Прычым некаторыя з гэтых наймітаў нават не ведалі пра тое, што менавіта яны слухаюць і якім чынам гэта было запісана. На думку IT-кансультанта Глеба Рубанова, скандал разгарэўся хутчэй не праз сам факт збору звестак, а праз тое, што гэта рабілі жывыя людзі, а не роботы. Можна там пагадзіцца, калі ты думаеш, што твоё аўдыё там апрацуе нейкі робот, які там вычленіць яго ключавыя словы. І тое, канешне, спрэчнае пытанне, але гэта адна сітуацыя. Іншая сітуацыя, што калі нехта там у аутсорсінгавай фірме сядзіць і слухае твае размовы, каб зразумець, ці правільна робот іх распазнае. Гэта для людзей, зразумела, з'яўляецца шокам. Паводле экспертаў, нічога звышнатуральнага ў гэткім зборы інфармацыі няма. Гэта адбываецца ўжо не першы год. Інфармацыю збірае не толькі Facebook, гэта робіць і ВКонтакте, і Instagram, і Twitter. Соцсети современные, они способны вообще собирать любую информацию о действиях пользователя. То есть все коммуникации, месторасположение и другую информацию, типа покупки и какие-то другие действия, не связанные непосредственно с соцсетью, это все известно владельцам соцсетей. Все, что мы делаем вообще в публичных сетях, в интернете, это однозначно достояние общества. Можно сказать, что образ такого большого брата – это ни разу не преувеличение. Праўда, пераважна сабраныя звесткі выкарыстоўваюцца не для нейкіх злачынных мэтаў, а для таргетаванай рэкламы. Ім насамрэч не важна, як завуць гэтага карыстальніка. Ім не важна, ці размова персанальна пра вас, ці мяне. Ім важна разумець, што чалавек, які зараз зайшоў на такі-то сайт, на нейкі сайт, якому трэба паказаць рэкламу, што яны пра гэтага чалавека ведаюць там яго ўзрост, геалакацыю, нейкія іншыя яго інтарэсы. Ім не важна, хто гэта, ім важна, што гэты чалавек уяўляе сябе з пункту погляду як кліент, спажывец рэкламы. Але базы звестак могуць апынуцца і ў руках зламыснікаў або проста старонніх асобаў. Фейсбуку ўжо давялося заплаціць вялізны штраф на $5 мільярдаў праз тое, што прыватныя звесткі карыстальнікаў незаконна трапілі да паліттэхнолагаў. А як ставяцца беларусы да таго, што іхныя персанальныя звесткі нехта збірае? Очень плохо. Зачем? Для чего это? Мне не нужно. Ну, конечно, отрицательно. Как я могу к этому относиться? Конечно, хотелось, чтобы о нас знали меньше. Наблюдал то, что если идут даже разговоры, просто вот телефон лежит на столе, идут разговоры про какие-то вещи, на утро у меня эти вещи рекламируются. Мне нечего скрывать. Выглядае так, што адзіная магчымасць абмежаваць сябе ад збору соцсеткамі персанальных звестак не быць іх карыстальнікам. У любым іншым выпадку давядзецца з гэтым мірыцца. Прынамсі, пакуль гэты збор не перайшоў пэўнай маральнай мяжы. Дзяніс Ганчаренко, Белсат. У сталіцы Чэхіі прайшоў 6-й міжнародны фестываль катрыншчыкаў. Катрынкі, таксама вядомыя як шарманкі, у 19 стагоддзі гучалі і ў Беларусі, але паступова страцілі сваю папулярнасць. Цяпер мастацтва стварэння катрынак і мелодыяў да іх адраджаюць еўрапейскія энтузіясты, у тым ліку, каб вярнуць гістарычныя мелодыі старым гарадам. У 18 стагоддзі ў час Аўстра-Вугорскай імперыі ветэранам войнаў давалі катрынкі, каб яны зараблялі на жыццё легальным чынам і не жабравалі. Аднойчы я знайшоў катрынку, амаль знішчаную, бо хтосьці наліў яе піва. Яна была зламаная, але я набыў яе і адрамантаваў. Гэта змяніла маё жыццё. Я ствараю музыку з дапамогаю чагосьці кшталту нотнай праграмы, каб спачатку паслухаць кавалак мелодыі да нанясення на перфакарту. І сама перфарацыя робіцца аўтаматычна адмысловую прыладаю, кантраляванай камп'ютарам. Я люблю спяваць Эдит Піаф, а чэхі таксама любяць ейныя песні.
На гэтай ноце я з вами развітваюся. Добрага вечара.